Раиса Боровикова маленьким партызанам вайны прысвячаецца. Прыціхлі ў стоме звонкія паляны. У гушчары заглух апошні бой. Па вузкай сцежцы крошаць партызаны, а краец хлеба дзеляць між сабой. А за імі хлопчык сціснуў вусны ўпарта, трымае моцна зброю, аўтамат. Разведчык ён і на заданні заўтра адправіцца на досведку марат. Цвіце чабор, у полі спее жыта. Прыемна сцежкай роснаю ісці. Яшчэ не ўсё маратам перажыта. Яшчэ не зведаў многа ў жыцці. Нядаўна марыў аб сябрах, аб школе, аб будучым, дзе думкамі вітаў. Ці мог ён думаць, што такое гора абрынецца на мілы родны край? Ідзе хлапчук, на сонца паглядае. Пячоннай песняй лес шуміць над ім. Ці мог ён ведаць, што яго чакаюць? Ці мог адчуць, што вораг побач з ім? Спяваюць птушкі, шапацяць рамонкі, у голлі рыжых высвелых асін так бесклапотна песцяцца вавёркі. І раптам: «Стой! Ці не Казлова сын?» Схапілі, павялі да крайняй хаты. Няўжо не ўбачыць хлопчыку зямлі? Той, за якую гінулі салдаты? Той, дзе таполі гонкія раслі? Маўчаў хлапчук. Ні слова, ні паўслова не выціснуў з яго знямоглы кат. Пад позіркам плылі. «Матуля, школа!» Яны малілі. «Патрывай, Марат!» Так і загінуў. Красавала жыта, цвіла прырода ў сонечных вянках. Яшчэ не ўсё маратам перажыта. Ён будзе крочыць, як жывы ў вяках. Спяваюць птушкі, шапацяць рамонкі, зямля пад сонцам росная ляжыць. Прыслухайцеся, гонкія сасонкі. Тут недзе хлопчык сцежкаю бяжыць.